Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Калі хто хоча пайсці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною, бо той, хто хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзе яго. Бо якая будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй пашкодзіць? Або што дасць чалавек узамен за душу сваю? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле учынкаў ягоных. Сапраўды кажу вам, што некаторыя з тых, хто тут стаіць, не зазнаюць смерці, пакуль не ўбачаць Сына чалавечага, які ідзе ў валадарстве сваім».